Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Аллилуйя, славьте все высшейшего Господа Бога, славьте все народы свету, припадайте до имя святого, люди станут всякого Бога. Аллилуйя, аллилуйя, милотой своею Пан нас избавил, величу святою нас прославил, жить поводле правды наказал нам, каб нам уз'єднаться в Царстве славным. Аллилуйя. Мне заўсёды цікава заўважаць, як тыя, хто ў Хрыста Ісуса не верыць, часта выказваюць свае меркаванні аб тым, як мы, веруючы ў Хрыста, павінны жыць. За хрысціянамі яны часамі сочаць, і як толькі заўважаюць, што хто з нас неяк не тое сказаў, або не так зрабіў, то тут жа неадкладна падказваюць нам, што мы па-хрысціянску не паступаем. Няверуючыя часамі патрабуюць даволі высокага ўзроўню прыстойных паводзінаў веруючых людзей, хоць для сябе яны таго ж, магчыма, і не вымагаюць. Ці гэта справядліва з іхняга боку? Відаць, няверуючыя ў нейкім сэнсе маюць рацыю, бо мы, веруючы, павінны жыць згодна з тым, чаго сам Бог патрабуе ад нас, як усюды пішацца на старонках Бібліі. Апостол Пётр, напрыклад, так і напісаў у сваім пасланні веруючым таго часу. «Улюбёныя», ён кажа, «прашу вас, як вандроўнікаў і прышэльцаў, устрымлівацца ад пажадлівасці ў плоці, што змагаецца супроць душы. Няхай вашы паводзіны між язычнікаў будуць узорнымі, каб яны за тое, што абгаворваюць вас як злачынцаў, бачачы вашыя добрыя ўчынкі, уславілі Бога ў дзень ягонага наведання». Значыцца, мы павінны жыць тым хрысціянскім жыццём, якога Бог патрабуе ў нас. Калі мы кажам, што з'яўляемся хрысціянамі, то гэта трэба паказваць паводзінамі. Аб гэтым піша і апостол Павел у сваім пасланні да рымлянаў, дзе ў 8 раздзеле мы знаходзім гэтакія словы. «Таму цяпер няма ніякага асуджэння тым, хто ў Хрысце Ісусе не паводле цела, а паводле духа ходзіць. Бо закон духа жыцця у Ісусе Хрысце вызваліў мяне ад закону граху і смерці. Бо як закон быў бяссільны, таму што быў нядужы праз цела, Бог, паслаўшы Сына свайго ў падабенстве грэшнага цела, і з прычыны граху асудзіў грэх у целе, каб патрабаванне закону споўнілася ў нас, якія не паводле цела, але паводле духа ходзяць. Тыя, хто жыве паводле цела, пра цялеснае і думае, а тыя, хто паводле духа, пра духоўнае, бо думкі цялесныя смерць, а думкі духоўныя жыццё і супакой. Бо думкі цялесныя варожасць да Бога, бо яны не падпарадкоўваюцца закону Божаму. Ды не могуць. Дык тыя ж, хто ў целе, Богу дагадзіць не могуць. Вы ж не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. А калі хто Духа Христовага не мае, той не ягоны. Калі ж Христос у вас, дык хоць цела смяротнае з-за граху, але дух жывы праз праведнасць.
Калі дух того, хто уваскрэсіў Ісуса з мёртвых, жыве ў вас, то той, хто уваскрэсіў Христа з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы духам сваім, які жыве ў вас. Слухачы, это даволі доўгая цытата з паслання апостола Павла да рымлянаў і крыху складаная, тым не менш, пастараемся разабрацца ў самых галоўных думках апостола, што паможа нам зразумець, у чым заключаецца сакрэт паспяховага і ўплывовага хрысціянскага жыцця. Перш за ўсё, апостол звяртаецца да тых, хто ў Христе. Ён гэтым указвае на тых вернікаў, якія ў мінулым навярнуліся да Христа праз пакаянне, увераванне, прыняцце воднага хрышчэння і атрыманне Духа Святога. Хто так зрабіў, цяпер знаходзіцца ў Христе, у складзе ягонай духоўнай сям'і, і Дух Святы жыве ў сарцы наверненага. Затым, калі нехта па-сапраўднаму навярнуўся да Христа, то ён павінен жыць ужо не паводле цела, а паводле Духа Святога, па ягоных наказах і пад ягоным кіраваннем. Што гэта такое — жыць паводле свайго цела? Это значит, что человек живет згодно со своими грешными эгоистичными жаданиями и про Божью волю не думая. Ён живе дзеля своих уласных интересов и грашить супроть іншых людей и Бога. Ён быццам бы кажа: «Я сам для себе господар и живу так, як мне подобается дзеля свайго шчасця, а не дзеля шчасця іншых». Памятаем, што тыя людзі, якія навярнуліся да Христа, павінны былі раскаяцца ў сваіх грахах і папрасіць у збаўцы вызвалення ад грэшнага жыцця. Сапраўдны веруючы робіць усё магчымае са свайго боку, каб жыць не згодна са сваімі мінулымі эгоістычнымі жаданнямі, а па прынцыпах Божага закону, паводле 10 запаведзяў, іншых загадаў Гасподніх. Здольнасць на такое жыццё даецца верніку Духам Святым, калі вернік спадзяецца на яго для выконвання Гасподняй волі. Якраз гэта маецца на ўвазе, калі апостол Павел кажа, што закон духа жыцця ў Христе Ісусе вызваліў мяне ад закону граху і смерці. Калі чалавек усведамляе, што перад святым Богам ён грэшнік і мае патрэбу ў дараванні грахоў, то ён каецца ў сваіх грахах і просіць Гасподняй сілы ў барацьбе супроць сваёй цягі да задавольвання сваіх грэшных жаданняў. Хто просіць у Бога сілы не здавацца сваім грэшным жаданням, той жа, хто жыве не паводле цела, а паводле духа. У пасланні да галятаў апостол цвердзіць, што, нягледзячы на тое, што ён, як чалавек, жыве хрысціянскім жыццём, у сапраўднасці ён дапускае Христу пражываць сваім уласным жыццём у ягоным целе і праз яго. Цытую: «Я укрыжаваны з Христом, і ўжо не я жыву, але жыве ва мне Христос, а што цяпер жыву ў целе, жыву праз веру ў Сына Божага, які палюбіў мяне і выдаў сябе за мяне». Тут мы заўважаем партнерства паміж вернікам і Христом. Вернік стараецца заўсёды лічыцца з воляй Божай і просіць у Духа Святога мудрасці і сілы на святы вобраз жыцця, каб не грашыць і жыць згодна з Гасподняй воляй. І ў гэтым сэнсе Христос быццам бы жыве сваім жыццём праз верніка. Калі гаворка ідзе пра розніцу між жыццём паводле духа і жыццём паводле цела, то маецца на ўвазе тое, што вернік штодня павінен выбіраць жыццё згодна з воляй Духа Святога. Жыццё паводле цела ўказвае на жыццё згодна з грэшнымі жаданнямі свайго цела. Багаслоў Якаў прыгадвае такі момант у жыцці грэшнага чалавека, кажучы: «Адкуль войны і адкуль бітвы між вас? Ці не адгэтуль, ад вашых пажадлівасцяў, якія змагаюцца ў вашых членах? Вы хочаце і не маеце, вы забіваеце і зайздросціце і не можаце дасягнуць, сварыцеся і ваюеце. Вы не маеце, бо не просіце для сябе. Вы просіце і не атрымліваеце, бо не на добро,
а дзеля таго, каб растраціць на свае асалоды. Відаць, аўтар паслання нешта ведаў пра паводзіны сваіх чытачоў, сярод якіх працягвалася нейкая нязгода і спрэчка. Слово пажадлівасцяў тут жа ўказвае на эгаістычныя жаданні грэшнага чалавека, які іншым людзям не служыць, а хутчэй за ўсё служыць толькі сваім чалавечым эгаістычным інтарэсам. Часта ў спрэчках з іншымі мы выказваем свой погляд і разуменне з чаканнем, што яно будзе прынята супрацоўнікамі. Калі так не выходзіць, то мы злуемся і з эмоцыяй і моцным голасам выказваем сваю нязгоду і погляд. Іншым наш погляд не падабаецца, што і выклікае ў нас далейшую злосць і гнеў. І тут жа адно з адным канфліктуем. Бог хоча, каб мы жылі міралюбна адно з адным, імкнуліся да вырашэння праблем паміж намі і імі ў духу супольнай пакорлівасці і ўступкі. На жаль, так часамі не бывае, нават сярод хрысціян. Акрамя таго, мы можам шукаць момантаў, калі стараемся задавальняць свае фізічныя жаданні. Гэта можа прывесці нас да выканання амаральных учынкаў, якія Господ ясна забараняе нам. Апостол Павел у другім месцы піша пра тое, што закон Божы добры для тых, хто хоча жыць праведным жыццём, а беззаконным і непакорлівым, бязбожным грэшнікам, забойцам, распуснікам, мужаложнікам, нячэсным гандлярам і хлусам і клятвапарушальнікам закон Божы не дапамагае. Это таму, што яны Богу не падпарадкоўваюцца. Сапраўдны вернік Христоў імкнецца жыць святым вобразам жыцця, дзе такія грахі адсутнічаюць. Апостол кажа, што думкі цялесныя смерць, а думкі духоўныя жыццё і супакой. Бо думкі цялесныя варожаць да Бога, бо яны не падпарадкоўваюцца закону Божаму, ды не могуць. Дык тыя ж, хто ў целе, Богу дагадзіць не могуць. Але тыя, хто навярнуўся да Хрыста, шукаюць волі Божай для сябе. Апостол прыгадвае рымскім веруючым, што яны не ў целе, але ў духу, калі толькі Дух Божы жыве ў вас. А калі хто Духа Христовага не мае, тое не ягоны. Калі ж Христос у вас, дык хоць цела смяротнае з-за граху, але Дух жывы праз праведнасць. Калі Дух таго, хто ўваскрэсіў Ісуса з мёртвых у вас, то той, хто ўваскрэсіў Христа з мёртвых, ажывіць і вашыя смяротныя целы Духам сваім, які жыве ў вас. Сапраўды так. Вернік Христоў ведае, што ў ім жыве Дух Святы, які адварочвае яго ад жыцця паводле ягоных грэшных цялесных жаданняў. Замест таго вернік лічыцца з воляй Божай. Ён пастаянна чытае Слово Божие, якое напамінае яму, як трэба жыць у цяперашнім свеце сярод сваіх і чужых. Ён робіць усё магчымае, каб заставацца ў блізкіх стасунках з Господам праз малітву, просячы ягонай дапамогі ў матывах, рашэннях і ўчынках, каб не прыстасоўвацца да грэшных уплываў свету, а пераўтварацца абнаўленнем свайго розуму, каб тым глыбей распазнаваць, у чым заключаецца воля Божая для яго, і яе выконваць. Значыцца, ён стараецца ўсведамляць і выконваць тое, што ёсць добрае, прыемнае і дасканалае ў Господніх вачах. Апостол далей піша, што не павінны мы думаць пра сябе вышэй, чым належыць, а хутчэй за ўсё павінны думаць сціпла пра сваю важнасць перад іншымі. Жыць на такім узроўні перад Богам і іншымі людзьмі не заўсёды падаецца лёгенька, але з дапамогай Духа Святога зусім магчыма. Трэба прасіць у Господа такога жадання, ягонай мудрасці і здольнасці жыць па ягонай волі. Вось чаму заўсёды трэба заставацца ў блізкай лучнасці з Духам Святым, пастаянна ў духу малітвы размаўляць з ім, асабліва ў тыя моманты, калі сустракаемся ды спраўляемся з іншымі людзьмі. Это праўда, што перад Господам Богам мы, веруючыя, пакрыты Гасподняй праведнасцю. Аб гэтым мы чытаем у 3 раздзеле паслання да рымлянаў, як і ў іншых месцах Бібліі.
Але Божая праведнасць павінна праяўляцца ў нас, ягоных паслядоўнікаў. Бог хоча, каб мы заставаліся добрымі, лагоднымі і сціплымі ў адносінах з іншымі людзьмі, не патрабавалі, каб яны заўсёды згаджаліся з нашым разуменнем і поглядам. Сёння кожны веруючы ў Хрыста мусіць думаць аб тым, ці маё жыццё паказвае, што я жыву не паводле сваіх уласных цялесных жаданняў, пажадлівасцяў, а паволі Гасподняй. Многія неверуючыя Бібліі не чытаюць, але яны сочаць за тым, як паслядоўнікі Хрыста жывуць і адносяцца да іх. Мы неверуючым становімся тым жа святым пісаннем, якое яны заўважаюць і, так кажучы, чытаюць. Дарагі браця і сястра ў Хрысце, ці маё і тваё жыццё праяўляе Хрыстову лагоднасць, асабліва тым людзям, якія, магчыма, у нечым адрозніваюцца ад нас. Ісус Христос сказаў вучням і сёння кажа кожнаму з нас, ягоных паслядоўнікаў: «Вы святло свету. Не можа схавацца горад, які стаіць на версе гары. І запальваючы светач, не ставяць яго пад пасудзіну, а на падстаўку, і ён свеціць усім у доме. Няхай свеціць так вашае святло перад людзьмі, каб яны бачылі вашыя добрыя ўчынкі і услаўлялі вашага Айца, які ў нябёсах». Дапамажы нам у гэтым, Господзе Божа. Амен. Вялікую патребу табі я, пане, маю, і кожную хвіліну з табою праживаю, што я адрозны іншы заўсёды мне ўпікаюць, а я панства кінуў і ў вер я зрастаю. Шукай другого, няхай вакол смяюцца, за віру абражаюць, і ўсё ж Хрыста я славлю, і здзекі іх трываю. Не такія, у веру Ісуса я. Не такія,
Шановны слухачу, шчыра дзякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю. Можаш напісаць ніжэй, па Ютубе, і адправіць мне сваё пытанне або каментар, што своечасова атрымаю. Буду рады атрымаць тваю нататку, і калі трэба, з задавальненнем адкажу. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў, поўнага шчасця і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.